So, let me welcome all Дазвольце of мне you павітаць to усіх вас tonight's discussion на сённяшняй on дыскусіі Chernobyl 40 years 40 гадоў пасля after the Чарнобылі, reactor accident. пасля My name is аварыі Gabriele на рэактары. Freitag. I'm Мяне the завуць executive Габрыэле director of the German Фрайтаг. Association for Я European выканаўчая Studies, дырэктарка DGO, нямецкага and таварыства DGO па вывучэнні hosts ўсходняй Еўропы, this ДГО, event. і мы So, let me арганізавалі start with some гэтую technical дыскусію. information Дазвольце мне for пачаць з everyone. некалькіх This тэхнічных момантаў discussion вельмі will важных. be held in Гэта Belarusian дыскусія and будзе English. праходзіць на беларускай і We have ангельскай simultaneous мовах. У interpretation нас thanks синхронный to переклад. Олесь Лахвинец и Дзякуючы Алесю Веронике Лагвинцу і Вероніцы Мазукевич. And languages can be selected Мовы using можна the выбраць globe з icon on the дапамогай bottom bar значка of глобус the у ніжняй screen. частцы Please вашага check that, у and we ніжняй will правай also частцы put вашага information on экрану. І instructions дадатковую in the chat. інфармацыю, інструкцыі можна знайсці таксама ў нашым Very чаце. important information. Таксама This важная event is заўвага. being recorded and Гэта published on our дыскусія YouTube записываецца channel, зараз so please і keep this будзе in mind. апублікаваная потым на The нашым discussion today YouTube takes канале. place in the Дыскусія framework of праходзіць у Open Forum рамках нашага Belarus. форуму, As які мы many назвалі of you Беларусь. know, Як шмат хто з вас for the ведае, last 4 years, апошнія 4 гады DGO has нямецкае таварыства hosted па a вывучэнні ўсходняй Еўропы forum for праводзіла форум historical гістарычных research on даследаванняў Belarus у that Беларусі, was funded by the German які Academic фінансаваўся Research and МЗС financed by the Нямецчыны. German Foreign Office. And unfortunately, На жаль, funding went out by the фінансаванне end of last year. скончылася напрыканцы мінулага году, But we are very happy to але мы announce today that вельмі we have рады been вам able to паведаміць secure сёння, further што funding нам удалося in the атрымаць framework of what are called дадатковае Eastern фінансаванне ў Partnership рамках Program. праграмы This is a program that fosters у collaboration рамках with усходняга civil партнерства, society in the якое countries прадугледжвае, Eastern Partnership and якая Russia, спрыяе and it супрацоўніцтву is з also грамадзянскай супольнасцю ў funded by the краінах German усходняга Foreign партнерства Office. і Расіі. Гэта праграма So, фінансуецца with федэральным this урадам Нямецчыны. new funding, we Маючы have to гэта tweak the новае thematic фінансаванне, scope мы крышку and will змяняем add a тэматычны particular ахоп emphasis і on будзем рабіць suitable reforms адмысловы in the sphere of education акцэнт and на адпаведныя academia, належныя research рэформы ў and сферы democratic адукацыі Belarus. і нагул But it is also our акадэмічнай дзейнасці explicit aim дзеля будучай to reach дэмакратычнай out to Беларусі. those Але who наша have been глыбінная active мэта ўсё ж in the таки таксама framework застаецца of Open быць на Forum сувязі з тымі, хто актыўна and to браў удзел address у рамках нашага topics форуму that are дагэтуль, of і таксама vital закранаць тэмы, importance to якія маюць Belarusian жыццёва важнае society, both значэнне для within and outside the грамадства country. ў And Беларусі, luckily, грамадзянскай супольнасці the Беларусі як унутры reactor краіны, accident так і of за яе Chernobyl is межамі. such І an аварыя на example. Чарнобыльскай атамнай станцыі The гэта такая 26th тэма. of April 26 marks the красавіка 40th гэтага году споўніцца anniversary 40 of the гадоў з Chernobyl дня catastrophe. згаданай As катастрофы. you will know, Як precise вы figures ведаеце, concerning those who нема perished дакладнага either in the лічбага immediate пацвярджэння, aftermath дакладнай лічбы or in the колькасці months and years загінулых, that followed як one непасрэдна after пасля the аварыі, так і ў rest of наступныя месяцы today. і гады, якія And the наступілі, то бок consequences of на the сённяшні дзень accident няма are дакладнай still unknown. лічбы. Пасля на And сённяшні this is дзень just узровень one захворвання на example раку ў to make the чарнобыльскай weight зоне of застаецца cancer in the вышэйшым, Chernobyl region even higher чым у іншых than in other regions у of іншых рэгіёнах Украіны і Беларусі. Гэта відавочны факт. But Chernobyl Але has Чарнобыль also become a таксама стаў, seismograph for можна other сказаць, grievances адлюстраваннем like іншых environmental праблемаў, damage in general, так, inadequate security агульных standards, праблемаў. Напрыклад, шкода накольнаму mismanagement асяроддзі in на агул, disaster неадпаведныя situations, стандарты and бяспекі, альбо ultimately неналежнае the кіраванне ў consequences сітуацыях of the стыхійна, reactor accident у also сітуацыях triggered аварыяў. buildups of the Урэшце Soviet рэшта, Union. наступствы аварыі на рэактары таксама The спрычыніліся да topic of today's распаду Савецкага discussion is the Саюзу. legacy Тэма of the Chernobyl сённяшняй incident with дыскусіі — гэта particular спадчына reference чарнобыльскай to the катастрофы transition from і з асаблівым personal акцэнтам на experience пераход to ад collective асабістага memory. досведу да And калектыўнай furthermore, памяці. we will also address the transnational Мы, dimension акрамя таго, of таксама this будзем разглядаць legacy. транснацыянальнае вымярэнне And I'm very спадчыны happy to Чарнобылю. Я вельмі introduce the рада chair to you. прадставіць сённяшняга And мадэратара moderator нашай of this дыскусіі. discussion is Alexei Bratочкин. Гэта Алексей Alexei is a Братачкін. Belarusian
Алексей беларускі гісторык, які спецыялізуецца на найновшай гісторыі Беларусі. Яго даследаванні тычацца культуры гісторыі ва ўсходняй Еўропе, памяці і аўтарытарнага рэжыму, палітычнай суб'ектнасці і грамадзянства. Ён супрацоўнічае з рознымі нацыянальнымі міжнароднымі НДА, універсітэтамі. Ён быў адным з сузаснавальнікам Беларускага каледжа ліберальных навук, Liberal Arts у Менску, які быў зачынены ў 2020 годзе праз палітычны ціск. Ён зараз працуе ў універсітэце дыстанцыйнага навучання ў Хагене. Алексей прадставіць вам нашых спікераў. Дазвольце на заканчэнне падзякаваць маёй калежанцы Алесе Беланович-Пец, якая арганізавала сённяшнюю імпрэзу. І з гэтым я перадаю вам слово, Алексей. Спадарня Фрайтак. І я хацеў бы падзякаваць таксама за сталую працу форума гістарычных даследаванняў Беларусі, за тое, што вы далі магчымасць гісторыкам, якія апынуліся ў экзіле, камунікаваць і захоўваць сваю навуковую ідэнтычнасць прафесійную. Сёння у нас з вами вельмі такая цікавая тэма, яна цікавая ў розных сэнсах і у тым ліку траўматычная ў пэўным сэнсе. Але я хацеў бы сказаць, што ў нас сёння ёсць магчымасць паглядзець на гэтыя падзеі 40 гадоў спусця. Так? Гэта ўжо даволі вялікі тэрмін, калі гавораць пра сучасную гісторыю Беларусі. Я хацеў бы прапанаваць наступны план нашай дыскусіі. Спачатку у нас будзе такія бліц-пытанні да ўдзельніка-удзельніцы і таксама потым больш шырокія пытанні да кожнага і кожнай, і у канцы ўжо будуць фінальныя пытанні і магчымасць задаць вашыя пытанні праз чат, таму што у нас вебінар. Пачну я прадстаўленне тых, хто прымае ўдзел у дыскусіі з найбольш геаграфічна ўдаленага удзельніка, з заслуженного профессора университета Альберта в Канаде Дэвіда Роджера Марплса. Я вельмі рады, што ведаю яго персанальна, і мы пазнаёміліся якраз у Беларусі, калі была такая магчымасць. Дэвід Марплс вядомы тым, што з пачатку 90-х гадоў яго акадэмічная кар'ера была засяроджана на тым, што мы называем усходам Еўропы, на тым, што адбывалася в Украіне, Беларусі і Расіі. І ён апублікаваў шмат кніг, якія ператварыліся ў такія кампендыумы нашай сучаснай гісторыі, і да гэтага часу некаторыя ідэі аспрэчваюцца. Напрыклад, мы памятаем знакамітую яго метафору і кнігу пачатку 90-х «Denationalized Nation», дэнацыяналізіраваная нацыя, якую ён выдаў пра Беларусь. Але самае галоўнае у нашым пытанні гэта тое, што Дэвід Марплс быў адным з першых спецыялістаў, які аналізаваў тое, што адбывалася у Чарнобылі, і пасля гэтай аварыі, сацыяльныя наступствы гэтай аварыі на тэрыторыі некалькіх краін, і выдаў першыя акадэмічныя працы, што было вельмі важна. І таксама важна і тое, што на пачатку сваёй кар'еры ён працаваў яшчэ ва ўкраінскай службе радыё Свабода і меў досвед камунікацыі не толькі з акадэміяй, але з тымі, хто фарміраваў такую інфармацыйную атмасферу вакол Чарнобыля, вакол таго, што там здарылася. Зараз Дэвід Марплс разам з Веранікай Лапуцкай выдалі кнігу, якую можна ўжо пабачыць, з такой цікавай назвай «Беларусь. What everyone needs to know». Я спадзяюся, што сапраўды мы знойдзем там адказы на ўсе тыя пытанні, якія ёсць, але, мабыць, і на больш пытанняў. У любым выпадку я вельмі рады і хацеў бы падзякаваць Дэвіду Марплсу за ўдзел у нашай дыскусіі. Дзякуй вялікі. Наступная удзельніца нашай дыскусіі. Мне таксама вельмі прыемна сказаць, што мы знаёмы асабіста, таму што Юлія Тимофеева, паэтка і перакладчыца, яна нарадзілася ў Беларусі, жыла ў Беларусі.
у 2020 годзе прымала ўдзел у палітычных падзеях. Гэта былі, як мы все ведаем, масавыя антыаўтарытарныя пратэсты, і пасля гэтага вымушана была з'ехаць з Беларусі. Потым яе кар'ера на гэтым не спынілася, і мы бачым, як яе талент і магчымасць рабіць са словам тое, што не могуць другія, дае плён. І я хацеў бы сказаць, што Юлія, яна па сваёй базавай адукацыі, яна перакладчыца з ангельскай мовы, але большасць яе твораў выйшла на беларускай мове паэтычных, але таксама пасля 2020 года выйшла кніга на ангельскай мове, гэта мінскі дзённік, якая была перакладзена на 6 моваў, і апісвае гэтае такое пратэснае жыццё у горадзе, які перастаў быць сімвалам сталінскага ампіра. Пасля гэтага яна шмат працавала, атрымоўваючы і стыпендыі, і ўзнагароды за межамі Беларусі. Напрыклад, яе адна з апошніх кніг «Крывазварот» атрымала таксама шмат узнагарод і ўвайшла ў спіскі паэтычных прэмій. І таксама, між іншым, яна мае прэмію Карласа Шермана за свае перакладчыцкія працы. Дзякуй вялікі, Юля, за тое, што вы пагадзіліся таксама удзельнічаць у дыскусіі. Зараз я хацеў бы трохі адысці ад прэзентацыі тых, хто прыняў удзел, і паказаць некалькі візуальных кадраў, якія з майго пункту гледжання як гісторыка таксама павінны нам нагадаць пра гэтую падзею з пункту гледжання вынікаў. І перш за ўсё я хацеў бы паказаць тое, што вы ўжо все ведаеце, але перыядычна мы пра гэта забываем. І гэта скрын з адной з газетаў 1986 года. Гэта першамайская дэманстрацыя. Праз 4 дні пасля аварыі мы бачым гэты масавы шэсці з камуністычнымі лозунгамі, партрэтамі не толькі ў Мінску, як на фатаграфіі, але ў Кіеве і іншых гарадах. Гэта был адзін з падзей, якая ілюструе атмасферу у тыя часы, калі ўрад імкнуўся захаваць сітуацыю такой, якой была, і нягледзячы на ўсе падзеі, арганізуе тое, што немагчыма было арганізоўваць. І вось гэта адбылося ў 86 годзе, і толькі у 89 годзе мы бачым тое, што стала пачаткам пратэсных акцый, якія паўтараліся доўгія гады. Гэта чарнобыльскі шлях, так званы, Беларусі. І ў 89 году было две такіх акцыі. Адна была з верасня, гэта і ёсць першы шлях, які потым адбываўся ўжо непасрэдна у красавіку кожнага года. І людзі прыходзілі на гэты шлях. Гэта адна з частак палітычнага жыцця сучаснай Беларусі, і эвалюцыя гэтага шляха, гэта таксама расказ пра тое, што адбывалася у нашай краіне. І я хацеў бы проста нагадаць тыя постаці людзей, якія былі ў тыя ліку. Зенон Пазняк, напрыклад, у верасні 89 года выступае. І вось яшчэ ёсць 97-го года две фатаграфіі, на якіх мы бачым шмат прадстаўнікоў інтэлектуальных палітычных групаў і эліты Беларусі тых часоў. Это і зніклы пазней генерал Захаранка, это Вячеслав Сіўчык, это маленькі Франак Вечорка за сваім бацькай, і таксама Людміла Гразнова на іншай фатаграфіі, Алесь Беляцкі, якога мы бачым, будучы нобелеўскі лаўрэат. Гэта ўсе тыя, хто змагаліся за тое, каб пасля 2,5 гадоў маўчання, а сапраўды, калі паглядзець на прэсу 80-х гадоў, толькі праз 2,5 гады мы бачым
першыя крытычныя артыкулы, так, якія датычыліся гэтых падзей, і вось беларуская Ліда гэта ўсё пачала. І дзякуй вялікі за тое, што вы остановили свою увагу на гэтых некалькіх візуальных моментах нашай гісторыі. Зараз у меня такі бліц пытанні да Юлі і Дэвіда. Пачну я з Юлі, і пытанне такое у меня даволі кароткае. То же самое, что будет до Дэвіда. Что с вами персонально адбывалася у красавіку 1986 года, і якую самую яскравую, такую самый яскравы вобраз, мабыць, Чорнобыля вы і тых падзей вы для сябе зафіксавалі ў памяці? Вітаю ўсіх. Дзякуй вялікі за запрашэнне ўзяць удзел у гэтай дыскусіі, таму што напраўду тэма чарнобыльскай катастрофы гэта вельмі блізкая мне тэма, гэта вельмі персанальная тэма, гэта частка гісторыі маёй сям'і і маёй асабістай гісторыі. І ў 86 годзе мне было 4 гады. 26 красавіка 1986 года я была разам з сям'ёй, разам з бацькам, маці і маёй малодшай сястрой. Мы былі у вёсцы, маёй роднай вёсцы Спярыжжа, это Брахінскі раён, і прыехалі наведаць майго дзеда. На той момант мы ўжо не жылі, стала ў Спярыжжы. І 27 красавіка 86 года, гэта была нядзеля, мы вярталіся назад з вёскі Спярыжжа ў вёску Піркі. Спярыжжа знаходзіцца, калі вось зараз я взяла Google Maps і памерала, адлегласць гэта, калі вось на прасткі, гэта 37 кіламетраў ад 4-га энергаблока. Піркі гэта 25 кіламетраў ад 4-га энергаблока. І тады ж мы з бацькамі мусілі дзесьці ў сярэдзіне дня, або, можа быць, гэта быў вечар, ехаць назад на аўтобусе. Аўтобус доўга не ішоў, і мы чакалі на прыпынку, нас праводзіў мой дзед праз яблыневы сад, цвілі ўжо сады тады на Брагіншчыне. І ніадкуль проста наляцеў вецер, наляцела навальніца, і мы проста прамоклі да нітак. І яшчэ да таго, як мы прыйшлі на... Может быть, я пазней таксама раскажу, так? То бок мы вымаклі цалкам, але моя мама ўжо штосьці падазравала, было ў нейкае прадчуванне, і яна, калі мы прыехалі, нас памыла, і рэчы, у якіх мы былі, выкінула. І пасля яна ўжо даведалася, што гэта былі тыя самыя хмары, якія гналі на Москву. То бок вось такое мой дзіцячы ўспамін, і я як бы... І бацькі мне расказвалі, але сама я памятаю нейкія такія дэталі, якія яны проста не могуць. Дзякуй вялікі. Дэвід, калі ласка, пытанне да вас. Што з вами адбывалася ў красавіку 1986 года? It's a very different perspective. У меня зусім іншы погляд. Я быў у Канадзе. Я толькі вярнуўся тады ў Канаду. Пасля таго, як я 18 месяцаў папрацаваў на радыё «Свабода» ў Мюнхене, дзе я быў навуковым супрацоўнікам аддзела па Ўкраіне. І калі я быў там, я сабраў некалькі дасье пра атамную энергетыку ва ўкраіне. І я прывёз іх з сабой, гэтыя файлы. 26 я нічого не пятаю. Таксама 27-га нічого не пятаю. Толькі я нічого не ведаў. Толькі 28 красавіка мы атрымалі навіны пра чарнобыльскую катастрофу. На маёй новай пасадзе я быў навуковым супрацоўнікам у Канадскім інстытуце ўкраінскіх даследаванняў. І я памятаю, як дырэктар Богдан Кравченко у калідоры падбег да мяне і паведаміў пра гэтую навіду і сказаў, што я мушу напісаць кнігу пра гэта. І я напісаў кнігу пра гэта. І гэта заняло 3 месяцы мне напісаць, і гэта было на падставе той інфармацыі, што я меў, а не той інфармацыі пра чарнобыльскую аварыю. Не было дакладных навінаў, і мы ўсе былі ў медыйным
потым віры газеты з усяго свету у 1986 годзе тэлефанавалі мне, і гэта былі такія фізічныя папяровыя газеты, яны тэлефанавалі мне, пыталіся пра інфармацыю, хацелі зрабіць інтэрв'ю, каб запытацца, як будавалася атамная станцыя і як развівалася ядзерная энергетика в Советском Союзе. Паколькі я працаваў тады на Радио Свобода, я адразу не мог паехаць тады в Украіну ці наведаць Чарнобыльскую атомную станцию. Я подаў заявку на візу, але я атрымаў дазвол толькі праз 3 гады. То бок я наведаў Чарнобыльскую атомную станцию толькі праз 3 гады. Гэта было цікавае падарожжа, але адразу ж я не мог паехаць. Вось што адбылося адразу ж пасля аварыі. Таксама нас наши перакладчыкі просяць, каб я трохі рабіў паузу паміж выступоўцамі. Зараз я гэта таксама буду рабіць. Дзякуй за такую заўвагу. І я яшчэ хацеў працягнуць пытанне да Дэвіда. Ёсць сёння розныя такія вобразы Чарнобыля, так? І гэтыя образы пра тое, што Чарнобыль, напрыклад, разбурыў савецкую ідэнтычнасць. Альбо гэта образ, які звязвае аварыю і саму пабудову Чарнобыля з праявай такой каланіяльнай палітыкі савецкай. Ёсць яшчэ таксама даследаванні, у якіх гісторыя Чарнобыля памяшчаецца ў змест увогуле усёй гісторыі радыеактыўнага забруджвання і прыгатавання ядзернай зброі, пачынаючы там з 40-х, 50-х гадоў. На ваш погляд, так, які з гэтых вобразаў вам больш блізкі, альбо вызывае негатыўную рэакцыю, альбо згоду? I think in Мне падаецца, 1986, што ў 86 годзе Чарнобыль не знішчыў савецкую ідэнтычнасць. Калі мы глядзім у гісторыю, гэта быў даволі такі цьмяны перыяд у савецкай гісторыі, але ён стварыў усведамленне недасканаласці працы савецкай прамысловасці. Калі ўсе рашэнні, што рабіць у Чарнобылі, прымаліся міністэрствам в Маскве. І відавочна, што гэта расійскае кіраўніцтва, то бок мясцовае украінскае кіраўніцтва не мела ніякой улады, каб прымаць якісьці рашэнні. І паступова гэта перасло ў вялікую злосць, гнеў адносна савецкай сакрэтнасці, якая было. І гэта прывяло таксама да стварэння нефармальных групаў, напрыклад, як «Зялёны свет» ва ўкраіне, а пазней ужо і да палітычных партыяў. Але, зноў жа, уплыў уздзеяння не было адразу ж непасрэдным, бо і Беларусь, і Украіна, дзве найбольш пацярпелыя закранутыя рэспублікі, знаходзіліся пад жорсткім кантролем камуністычнай партыі. І гэты кантроль быў вельмі жорсткім. Я згодны са сцвярджэннем, што савецкая што Чарнобыль адлюстроўвае каланіяльную палітыку з боку Савецкага Саюза ў адносінах да саюзных рэспублік. Гэта не толькі частка сусветнай гісторыі радыеактыўнага забруджвання, але таксама мы ведаем, што Украіна раскрыла архівы КГБ, але нашмат пазней, і мы даведаліся, што таксама у Савецкім Саюзе да гэтага яшчэ было шэраг аварыяў. Таксама у 82-м годзе на першым рэактары ЧАЭС. То бок тое, што адбылося напрыканцы красавіка і красавіка, пачатку траўня 86 года, гэта не было першае забруджванне. Некаторыя вёскі ўжо былі забруджаныя. І гэта ніхто не ведаў, гэта шырокая грамадскасць у Украіне, у Беларусі. І відавочна, савецкія ўлады імкнуліся паказваць, што атамная энергетыка, яна мірная і не стварае ніякіх праблемаў. Дзякуй вялікі, і пытанне да Юлі ў гэтым сэнсе.
які з гэтых вось вобразаў і з таго, што гаворыў Дэвід, з чым вы згодны ці не, і таксама яшчэ дадатковае пытанне, калі гавораць пра пэўную метафору Чарнобыля, ці ёсць у вас такая метафора? Ну, я б, напэўна, адразу перайшла да метафоры, таму што я все-таки не лічу сябе даследчыцай Чарнобыля і як бы... Але для мяне гэта вельмі асабістая тэма. Гэта тое, што тычыцца мяне, і я нагул хацела прачытаць цэлы верш. Я сюды запрошана як паэтка і запрошана як чалавек са сваім персанальным досведам, таму я прачытаю верш, таму што у ім я гавару пра тое, што Чарнобыль для мяне гэта найперш, канешне, страта дому. Можа быць, для большасці насельніцтва Беларусі Чарнобыль бачыцца нечым іншым, можа быць, гэта бачыцца праз такія паняцці, як радыяцыя, забруджванне. Але для мяне гэта таксама у тым ліку была страта дома, першая страта дому, і пра Алексей уже згадваў маю кнігу «Кровазварот», вось беларускае выданне. Чарнобыль таксама з'яўляецца тэмай гэтай кнігі. Але верш я прачытаю з іншай згаданай Алексеем кнігі, гэта «Мазерфілд», кніга, не зусім гэтай кнігі, але гэта кніга, якая выйшла таксама у ЗША. Верш так і называецца, 1986. «Мы не змаглі забраць вас з сабою, бязногія нашы дамы. Не змаглі ўзваліць вас на плечы і вынесці на сабе свежаўзараныя гароды, могілкі. Мы не здолелі выкапаць з карэннем вашы крыжы і перасадзіць іх у чыстую глебу. Яблыневыя сады, стуліўшы, беларужовыя павекі. Вы замоўклі з надзеяй, чакаючы на наша вяртанне. І калі цэзіем аплодненыя, шырванню, наліліся вашы завязі. Толькі здзічэлыя, згаладалыя кошкі па зорках вярнуліся назад. Але яблыкаў вашых яны ўсё роўна не елі. Яблыкі ападалі, гнілі, крыжы высыхалі без нашых слёз, гароды заблытваліся ў пустазеллі і заміралі. А нашы дамы старэлі. Дамы гублялі ад гора розум і памяць. Чужыя людзі вырвалі сцвікамі дошкі падлогі, знялі са сцен пыльныя дываны з паўлінамі, скралі. Це нашы хворыя рэчы, якія ніхто не мог вылечыць, рэчы, якія самі маўчалі пра сваю хваробу. Рэчы, без якіх нашы дамы зморшчыліся і шчаўрэлі. Праз многа гадоў мы прыехалі ў госці, і толькі могілкавыя крыжы памахалі нам вышываным ашмоццем старых рушнікоў. Ні дамы, ні гароды, ні яблыні нас не прызналі. І як не ўпрошвалі нашы добрыя продкі са сваіх свежапрыбраных магіл. Ні дамы, ні гароды, ні яблыні нам нічога не даравалі. І я таксама прачытаю пераклад гэтага верша на ангельскую мову, зроблены Вальжынай Морт і Ханифом Абдуракибом. 1986. We couldn't take you with us, our legless houses. We couldn't carry you out on our shoulders, our freshly plowed fields, our graves. We couldn't dig out the deep roots of your crosses in order to transplant them into new soil. Apple gardens, closed pink-white eyelids, silent hoping for our return. When, impregnated with cesium, your baths grew red, starved feral cats followed the stars back home, but didn't touch your fruit. Apples fell and rotted, thirsty for our tears. Crosses dried up, gardens got lost in the weeds and grew silent. Our houses aged, losing their minds and memories. Strangers tore out the floor, took down from the walls our dusty carpets, stole all of our sick belongings, sick, incurable belongings, things silent about their sickness. When after many years we came back for a visit, only cemetery crosses waved at us with the rags of their embroidered towels. Neither houses, nor gardens, nor apple trees recognized us, no matter how hard our forgiven dead begged them from their freshly cleaned graves. Neither houses, nor gardens, nor apple trees forgave us. Ось
такая доўгая двухмоўная метафора. Дзякую вялікі за гэтую метафору. Трэба адзначыць, што ў пасляваеннай гісторыі Беларусі пасля завяршэння другой сусветнай вайны гэта амаль самы радыкальны такі прыклад таго, што ў ангельскай мове мае свой тэрмін, які мы нават і не выкарыстоўвалі ў 80-е. Гэта тэрмін internally displaced persons, унутрана перамешчаныя асобы. Гэта цэлая з'ява сацыяльная, і мы ведаем, што гэта адбывалася на тэрыторыі Беларусі. Шмат людзей поўнасцю вымушаны былі змяніць сваю сацыяльную гісторыю і апынуліся ў тым сацыяльным асяродку, да якога яны перыядычна не былі прыстасаваны. Яны вымушаны былі ў пэўным сэнсе пачынаць сваё жыццё зноў. Але зараз мы вернемся да гэтага пытання, так, дзякуй вялікі, некалькі пазней. У меня пытанне да Дэвіда. Ці ёсць у вас такая метафора Чарнобыля, якую вы хацелі агучыць? Yeah, I mean, I think Так. communication breakdown Падаецца, гэта is можа what I збой у say. камунікацыі. Because it's a У classic камунікаванні. example Гэта класічны of прыклад different dimensions where you розных have вымярэнняў, the дзе perception ёсць of Chernobyl, народнае and the ўспрыняццё scientific Чарнобыля, inquiry, which often ёсць makes no навуковыя sense to the local даследаванні, population. якія That's не not to маюць say it's значэння для invalid, мясцовых but людзей. it's incomprehensible. Але гэта не At some спасцігальна point, для it's гэтых no людзей. longer believed, because І people людзі не see вераць у the гэта. problems around them. Людзі глядзяць на Scientists праблемы, tell якія them, іх атачаюць, а навукоўцы ім кажуць, 31 people died, there's not што been any major repercussions of the 31 accident. чалавек Health памёр, Organization, ніякіх наступстваў не было, ёсць міжнародныя арганізацыі аховы здароўя, і кажуць, нават сёння яны кажуць, што колькасць смерцяў была, ахвяраў была невялікай. А людзі у суседстве бачаць, што адбываецца ў іх наваколлі, атачэнні, чальцы іхных сем'яў хварэюць, паміраюць і так далей. І гэты збой, гэты разрыў у камунікаванні становіцца ўсё больш глыбокім і глыбокім. Яшчэ такое невялічкае пытанне да вас наконт вобразу Чарнобыля ў папулярнай культуры. Мы ведаем, што ў 2019 годзе выйшаў серыял «Чарнобыль», так? І ён атрымаў вельмі вялікую папулярнасць, яго паглядзела шмат людзей. І калі гэты серыял абмяркоўвалі, можна было назіраць пэўную розніцу. Унутры нашай прасторы, я маю на ўвазе, Украіна, Беларусь, размова шла пра гэты познесавецкі час, пра тое, што там адбывалася, у тым ліку, як за межамі размова хутчэй шла пра такі вобраз постапакаліпсіса, нават нейкую катастрофу, якая такая універсальная. Ці згодны вы з гэтым назіраннем, ці не? Yeah, I think it's universal. Гэта універсальна, усеагульнае, але тое, калі мы паглядзім на тое, як людзі канцэнтруюцца на чымсьці, засяроджваецца, яно не вельмі моцна засяроджваецца на чымсьці. То бок, мне падаецца, што так, аварыйна ЧАЭС велізарная падзея, але потым яе зацямнілі драматычныя змены, якія адбыліся пазней. Распад Савецкага Саюзу, развіццё, паўставанне дыктатуры Лукашэнкі, рэвалюцыя ва ўкраіне, Майдан спачатку, потым рэвалюцыя годнасці, расійская агрэсія ў Крыме, рэвалюцыя 20-го года ў Беларусі і так далей. То бок, памяць пра Чарнобыль паступова для сусветнай супольнасці крышку адыходзіць на задні план. І то бок, і яна выклікае цікавасць толькі ў значныя гадавіны з круглымі датамі, 10, 20, 30, 40 гадоў, 50-годдзе таксама будзем. Але паміж гэтымі гадавінамі вельмі мала, круглымі гадавінамі вельмі мала рэчаў, якія адбываюцца, то бок канферэнцыі якіясьці ці яшчэ штосьці. Дзякуй вялікі. Так, калі ласка.
Па шчырасці я не глядзела гэты серыял, таму што з той самай прычыны, што гэта для мяне штосьці вельмі прыватнае, і мне проста было страшна, што я там пабачу. Але я разумею, безумоўна, як свет часам выкарыстоўвае пэўныя трагедыі, можа быць, менавіта для таго, каб паказаць вось гэты апакаліпсіс. Не ведаю, ці гэты апакаліпсіс, ці гэта тэма будзе папулярная зараз. Не ведаю, калі апакаліпсіс напраўду прыходзіць. Можа быць, у 19-м годзе хацелася такога перажывання больш. Я думаю, што цяпер ужо не хочацца. У навінах мы чытаем страшныя рэчы. У меня такое пытанне да вас, Юля. Калі вяртацца да гісторыі сям'і, як вы лічыце, наколькі гэтая гісторыя была тыповая альбо, можа, індывідуальнай? І яшчэ у меня такое пытанне. Мы ведаем, што пэўны час адбывалася такая стигматызацыя тых, хто быў звязан з чарнобыльскімі падзеямі. Там перасяленцаў, напрыклад, і гэтак далей. У кантэксце афіцыйнай палітыкі ў Беларусі гэта было звязана з тым, што дзяржава хацела скараціць сацыяльныя праграмы. І таму абвінавачвала людзей, якія пацярпелі ад Чарнобыля ў тым, што яны як бы такі сацыяльны паразітызм ажыццяўляюць. Што вы маглі бы сказаць пра гісторыю сваёй уласнай сям'і, пра вось гэтае адчуванне, як гэта паўплывала на вашу ідэнтычнасць і стигматызацыя гэта мела месца ці не? Што вы пра гэта думаеце? Дзякуй за гэта пытанне. Я ўжо пачала крыху расказваць пра гэтую сямейную гісторыю, таму што, безумоўна, мае бацькі пастаянна гаварылі пра гэта і пастаянна перажывалі менавіта чарнобыльскую катастрофу як страту дому, скажем так. Глядзелі ў 80-90-е гады, глядзелі тэлебачанне, спрабавалі пабачыць нашу вёску там. І таксама расказвалі, што адбывалася там на 27-га, што адбывалася 28-га. Дарэчы, месца, дзе мы жылі, гэта 25 кіламетраў вось так па прамой, Піркі, якія ўжо згадала, адселялі 4 траўня. Але ўжо дзяцей, я так разумею, у гэтым мясцовасці не было, гэта быў гарадскі пасёлак, іх ужо выселілі. Вось, маіх бацькоў пялілі, але яны не паехалі туды, яны паехалі ў зусім іншае месца. І вось калі вяртацца да пытання стыгматызацыі, у тую вёску, дзе мае бацькі зноў пераехалі ў вёску. І, можа быць, сваю асабістую, як бы на маю ідэнтычнасць, як гэта паўплывала, месца мы жылі дагэтуль, гэта была гарадскі пасёлак. І, можа быць, у мяне, як у дзіцяці, было больш магчымасцяў. А у вёсцы, натуральна, іх не было. Вось. Але вёска, куды нас перасялілі, таксама туды перасялілі вельмі шмат людзей з Хойніцкага раёна, з вёскі Аравічы. У гэтай вёсцы, дзе жывуць мае бацькі цяпер, было забудавана адразу некалькі вуліц. То бок, фактычна, як бы мы, у прынцыпе, я не магу сказаць, што я адчувала нейкія, калі кажам так, пра штодзённае жыццё, таму што кажуць, што людзі з чарнобыльскай зоны, перасяленцы, як нас называлі, перасяленцы. Вось так, это не internally displaced, ну, у нейкай ступені, да. Мы гэтага не адчувалі, таму што дзякуючы прыезду даволі вялікай колькасці людзей, гэтая вёска вырасла, і прыехалі не толькі бабулі, але і спецыялісты, так званыя. І, у прынцыпе, гэтая вёска на той момант расквітнела. Людзі працавалі, стваралі таксама працоўныя месцы, калі мы гаворым о эканамічных тэрмінах. Таму я не магу сказаць, што як бы гэта было нейкае... Я не могу сказаць, што мы жылі за кошт дзяржавы і гэтак далей. Наадварот, я б сказала, што дзякуючы Чарнобылю, та вёску, куды прыехалі мае бацькі, яна расквітнела. Нават не ведаю, ці гаворыцца пра гэта, ці ёсць гэта часткаю такога наратыва чарнобыльскага, але гэта таксама тое, што было ў маім жыцці, у маёй сям'і. Вось. Дзякую. У меня пытанне ў сувязі з тым, што Юля распавядае да Дэвіда. Невялічкае пытанне. Вось гэта стыгматызацыя ахвяраў взрыва. Я чытаў, што такое адбывалася пасля Фукусімы. Так гэта ці не?
То есть вось адносіны да тых, хто пацярпеў ад аварыі, наколькі яны могуць адрознівацца, якімі яны могуць быць. Yeah, I mean, I think the nuclear industry, Мне what падаецца, everyone што thinks, ядзерная you know, энергетика, or што б мы не is думалі, very ці вы significant за, industry. It protects за itself яе in a ці number of different ways. супраць, але яна And сябе one thing вельмі that сакрэтная, яна сябе абараняе. І адна undermines рэч, it якая is if there's a ставіць nuclear яе пад accident and a lot пытанне, of people калі ёсць suffer велізарная tragically from аварыя it. і шмат людзей And I пакутвае felt ад гэтага у when выніку I was гэтай studying аварыі, і the effects of і калі Chernobyl, я вывучаў that the наступствы International Atomic аварыі на Energy ЧАЭС, МАГАТЭ came on the scene. They МАГАТЭ with, прыехала among на others, the Centre for туды, Radiation далучылася, Prevention і яны scientists in працавалі Kyiv. з, And I visited that напрыклад, у centre in Києві Kyiv з some of the цэнтрам, time з And навукова-медычным they цэнтрам, і я там рабіў were not інтэрв'ю. interested in Яны victims. They were не былі interested зацікаўленыя the у limitations ахвярах, іх не цікавілі ахвяры. Мяне іх цікавіла то, як ім абмежаваць наступствы аварыі. Яны, каб захаваць сваю міжнародную рэпутацыю, яны рабілі агляд усіх ядзерных установак і гэтак далей. Яны хацелі, каб усё было навукова дакладным. А шмат ахвяраў, як Юля казала, яны былі з вясковых рэгіёнаў. Магчыма, людзей ніколі не правяралі, яны не праходзілі якіхось медычных аглядаў. І калі, напрыклад, калі рабіліся рэнтген іх, напрыклад, калі ацэньвалі ўзровень радыяцыі ў іх, яны ўпершыню атрымлівалі такую інфармацыю. Калі ім задавалі пытанні, што яны пілі, як яны праводзілі сваё жыццё, і яны не ведалі, што адказваць, таму што ім не задавалі пытанні, як гэта паўплывала на іх. Другая рэч, гэта псіхалагічны стрэс, ціск на тых людзей, якія пакінулі свае дамы, і гэты эфект псіхалагічны быў яшчэ большы, чым проста невысокія ўзроўні радыяцыі. Людзі не ведалі, куды ехаць, і перасяленцы, калі яны пераязджалі, іх вельмі часта не віталі ў новых месцах пражывання. І была такая сітуацыя, што людзей перасялялі у тым кірунку, куды дзьмуў вецер, і дзе таксама куды кіравалі хмары. То бок іх вельмі можна, на іх быў вельмі негатыўны ўплыў з гэтага гледзяшча, псіхалагічна яны вельмі цяжка гэта перажылі. 10 гадоў таму у Мінску адбывалася канферэнцыя, якая была прысвечана 30годдзю чарнобыльскай аварыі, і адна з вядомых даследчыцаў Кейт Браун распавядала пра тое, якая ішла барацьба паміж тымі, хто медыцынскі даказваў рост выпадкаў захворвання ракам, з атамным лобі, з прадстаўнікамі міжнароднага агенцтва атамнага, з тымі, хто хацеў зрабіць тое, пра што вы гаворыце, то есть знізіць такое нават адчуванне, што аварыя мела вялікія наступствы, так? І гэта таксама такая трагічная старонка таго, што адбывалася на міжнародным узроўні, скажем так. Я хацеў бы спытаць Юлю яшчэ вось пра што. Дэвід апісваў такі эпізадычны інтарэс да чарнобыльскай аварыі зараз, калі толькі нешта здараецца, да, вот нейкі юбілей і гэтак далей, і увага медыа звяртаецца на гэта і гэтак далей. Але у мяне пытанне да Юлі як да літаратаркі. Што адбываецца з тэмай Чарнобыля ў беларускай літаратуры? Ці з'явілася вось гэтая канцэпцыя, мабыць, траўмы, да? Ці адлюстроўваецца гэта толькі як траўма, ці ўвогуле гэта нейкі іншы наратыў, так? Вось беларуская літаратура і Чарнобыль, якія ў вас назіранні наконт памяці пра гэту аварыю?
Дзякуй вялікі за гэта пытанне, але ці магу я яго на такую кажу, але ці магу крышачку вярнуцца і адкаментаваць тое, што сказаў таксама Дэвід. І, можа быць, таксама я не зусім адказала на пытанне Алексея пра тое, ці была мая гісторыя тыповая. Безумоўна, у нейкай ступені яна была тыповая, і я абсалютна згодная з тым, што людзі былі пацярпелі не толькі фізічна і не толькі ад радыяцыі і ад уплыву радыяцыі, а безумоўна таксама ад стрэсу, і гэта была вялікая таксама траўма. Напрыклад, мой дзядуля, якому ў 86-м годзе было 73 гады, яго адправілі, ён атрымаў кватэру ў Менску, дзесьці ў Хрушчоўцы, ён проста не мог там жыць, таму што гэта быў абсалютна не ягоны арэал, скажем так, і таму ён прыязджаў да нас на вёску, напрыклад. Або былі таксама людзі, якія былі не ў стане перанесці гэтыя перамяшчэння прымусовае, і яны вярталіся таксама ў вёску з Парыжа і дажывалі сваё жыццё там, напрыклад. Гэта былі даволі, часцей за ўсё гэта былі ўжо сталыя людзі, безумоўна, як бы таксама вось гэты стрэс, ён прымушаў іх вяртацца да знаёмага жыцця. Што тычыцца літаратуры, то гэта, Алексей, вельмі цікавае пытанне, таму што вельмі шмат пра Чарнобыль і пра чарнобыльскую трагедыю пачалі пісаць, напэўна, ужо як ты казаў пра чарнобыльскі марш. Вось прыкладна з канца 80-х гадоў і 90-х гады выходзіла даволі шмат тэкстаў, выходзіла даволі шмат кніг, і гэта былі як паэзія, гэта былі і паэзія Міколы Мятліцкага, напрыклад, які сам паходзіць з Гомельскай вобласці, Сергея Законнікава, Ніла Гілевіча, таксама проза, знакаміты роман Віктара Касько «Выратуй, памілуй наш чорны бусел», гэта 98-й год, або Шамякін «Злая зорка», гэта 93-й год. І ў 97-м годзе выйшла кніга Святланы Алексіевіч «Чарнобыльская малітва», якая зрабілася проста класікай літаратуры пра Чарнобыль, якая чытаецца ва ўсім свеце, а дзякуючы Нобелевскай прэміі Святланы Алексіевіч яе ведаюць, я думаю, што паўсюль, і менавіта праз наратывы, якія з'яўляюцца ў кнізе Святланы Алексіевіч, скажам так, масавы чытач знаёміцца з тым, што адбылося ў 86-м годзе і пасля. Але што цікава, калі я пачала шукаць і думаць, што ў нас пішацца цяпер пра Чарнобыль, то я знайшла проста асобныя нейкія творы, асобныя, можа быць, нават вершы. І гэта вельмі цікава, таму што калі мы паглядзім на літаратуру, напрыклад, сярэдзіны 2010-2020 года, то нагул, мне падаецца, прынамсі, я не чытала і не чула пра літаратуру, якая была прысвечана нейкім траўмам, траўматычным старонкам гісторыі мастацкай. Да прыкладу, у нас зусім няма, я не знаю, не ведаю ніводнага твора пра трагедыю на Нямізе, калі загінула некалькі дзесяткаў маладых людзей. Маўчанне з боку літаратуры. Напрыклад, выбух у метро у 2011 годзе, вось была 10-я гадавіна, таксама няма, акрамя кнігі «Радыё Свабода», гэта журналісцкае расследаванне, я не ведаю ніякіх кніг нагул. То бок мне, і тым больш пра Чарнобыль, мне падаецца, што гэта была, можа быць, такая свядомая спроба пазбягаць такіх тэм да 2020 года, потому што пасля 2020 года у нас з'яўляецца вельмі шмат менавіта літаратуры пра траўму 2020 года, але не толькі. Калі я магу назваць некалькі імёнаў тых, хто пішуць цяпер, можа быць, але гэта такі, скажем так, эпізадычныя, можа быць, 1-2 тэкста, гэта не асобная кніга. Напрыклад, Вальжына Морт, у яе ёсць вершы, Марыя Мартысевіч ёсць таксама вершы, дзе згадваецца, Артур Камароўскі. Летась Артур Камароўскі, беларускі паэт, ладзіў такі перформанс 290, называўся гэты перформанс у музеі вольнай Беларусі ў Варшаве. 290 гэта колькасць адселеных вёсак. Вось як бы гэтаму ён прысвяціў. І калі згадваецца
Чарнобыль, то гэта хутчэй згадваецца радыяцыя, і гэта такая метафора атручання жыцця, можа быць нават рэжымам Лукашэнкі таксама. То бок я не магу вось пайсці ў нейкія такія дэталі, таму што я просто не маю матэрыялу і магу, можа быць, толькі назваць, прабачце, вось гэтую сваю кніжку таксама «Кровазварот», дзе я пішу больш пра Чарнобыль як пра частку гісторыі маёй сям'і і пра досвед прымусовага, скажам так, перасялення. Калі вялікая гісторыя прымусала людзей з'язджаць, гэта адна з тэмаў маёй кнігі. Але гэта вельмі цікавая тэма, чаму мы пазбягалі гаварыць пра гэта мастацкай мовай. Можа быць, як бы былі нейкія пераасэнсаванні, але ў гэты перыяд да 20-го года не з'яўлялася такіх кніг. Я іх не ведаю. Дякую вялікі. У меня яшчэ ёсць одно такое назіранне цікавае, і потым я спрашу Дэвіда пра гэта ўсё. Мне цікавыя яго ідэі. Калі гавораць пра мемарыялізацыю Чарнобыля, пра тое, як спрабавалі падаць гэтую падзею, то ў прэсе з самага пачатку параўноўвалі падзеі Чарнобыля з перыядам Другой сусветнай вайны. І я пабачыў такі у помніках, у тым ліку, гэта такі тренд на гераізацыю, напрыклад, тых, хто ліквідаваў аварыю. І я так падумаў потым, што гэта гераізацыя, яна як бы закрыла іншую гісторыю гэтых людзей. То есть яна іх ператварыла з людзей у такіх вось герояў, і такім чынам мы перасталі гаворыць пра сацыяльную гісторыю розных груп. Дэвід, у меня да вас пытанне, так? Што вы пра гэта думаеце? Чаму 2010 гады і пазней, зразумела, у афіцыйнай прапагандзе ў Беларусі была какая ідэя, што мы ўжо пераадолелі все наступствы аварыі, і гэты тэрыторыі, на якіх патрэбна мець устойлівае развіццё. І тэма знікла вось як тэма памяці, так? Як бы вы растлумачылі гэты феномен знікнення чарнобыльскай тэмы у сучаснай Беларусі? Што вы пра гэта думаеце? That's a big question, Alexei. Вялікае пытанне. It's a good question. Вельмі добрае пытанне. First of all, you've got a deliberate attempt by Найперш была мэтаскіраваная спроба рэжыму паказаць сцэнар поспеху, што мы пераадолелі наступствы аварыйнай ЧАЭС, мы будуем новае грамадства, новую прамысловасць. Беларусь мае ўжо таксама сваю АЭС у іншым месцы. І зараз вывучаецца магчымасць пабудовы новай АЭС у Беларусі. Беларусь пайшла ў пэўным кірунку, і мне падаецца, аналогія з Другой сусветнай вайной вельмі супадае з тым, як рэжым глядзіць на нацыянальную саматоеснасць, якую ролю перамога ў Другой сусветнай вайне адыграла. І гэта галоўная тэма, якая для рэжыму самая важная. Напрыклад, для рэжыма гэта не важна. Великое княство літоўскае, сярэднявечная гісторыя і гэтак далей. Это ўсё у баку пакідаецца рэжым. Для рэжыму гэта важна, самая важная падзея, гэта савецкага рэжыму, перамога Другой сусветнай. Чарнобыль і яго наступствы не можа умяшчацца ў гэтую парадыгму. І некаторыя групы, якія праводзілі канферэнцыі на тэму Беларусі, гэта дабрачынныя былі арганізацыі. І я ўпершыню зацікавіўся таксама Беларусі. Мяне запрасіла дабрачынная арганізацыя наведаць канферэнцыю ў Менску, і мяне запрасілі. І гэта быў беларускі дабрачынны фонд «Дзеці Чарнобыля», які ўзначальвае у
Геннадзій Грушавы, які ўзначальваў гэты фонд, і ён быў актывістам, і ў 97 годзе ён мяне запрасіў. Ён хацеў запрасіць кагосьці, ён сам даследаваў наступствы Чарнобыля. Ягоная арганізацыя была пераследавання КДБ, напрыклад, правяралі яго, іх высялялі з офісаў, і ён памёр сам Грушавы ад лейкемію ў 11 годзе. Гэта быў такі пераслед, і улады хацелі маць толькі афіцыйную такую картинку, што такое вельмі выразнае, якое паказвалася прагрэс, сучасную дынамічную нацыю, народ, які звязаны з Расіяй і так далей. Але гэта велізарная частка беларускай гісторыі, і то, што адбылося пасля таго, гэта прывяло ўвогуле, Чарнобыльская аварія прывяла таксама да паўставання апазіцыйнага руху. І гэта тлумачыць, чаму з'явіўся таксама 20-х годы. Было ўражанне, што не адкуль гэта з'явілася ў 20-м годзе, але дзесяткі тысяч, сотні тысяч людзей пратэставалі. Яны выступалі супраць працягу улады, дыктатарскай улады Лукашэнкі. То бок, гэта сучасная беларуская нацыя існуе, але яна існуе ў паралельнай рэчаіснасці з рэжымам у Менску. І я раблю на міжнароднай арэне ўсё магчымае, каб паказаць, што ёсць две паралельныя рэакцыі. Калі вы пытаеце на міжнароднай кагосьці, што такое Беларусь? Беларусь вельмі звязаная з Расіяй, усё, залежная ад Расіі. Але яны не бачаць нічога іншага. Але ёсць тысячы людзей, якія па-іншаму бачаць гэта. І гэта і ў 20-м годзе была пэўная кульмінацыя і пэўнае ўспрыняццё, што Беларусь іншая, чым тая, якую спрабуе паказваць рэжым, і чарнобыльская тэматыка мае вялікае значэнне, магчыма, праз памяць людзей, праз літаратуру, і гэта ўсё адно будзе адлюстроўвацца. Так, я хацела таксама дадаць пра памяць. Я з табой згодная з гэтай гераізацыяй з аднаго боку, але з другога боку ёсць, той сказаў Дэвід, таксама паралельная, ён казаў пра паралельна, да? Вот ёсць таксама паралельная памяць, і вельмі мае бацькі, напрыклад, дагэтуль ездзяць у Чарнобыльскую зону. Яны дагэтуль ездзяць на могілкі, і вось 40 гадоў пасля яны зноў едуць на могілкі, хаця да гэтага яны таксама ездзілі практычна кожны год. То бок гэта памяць у людзей все роўно застаецца пра гэта месца. Я думаю, што моя сям'я не унікальная. Людзі збіраюцца, тыя, хто яшчэ засталіся ў жывых. Маім бацькам ўжо за 70. Яны там сустракаюцца з сваімі аднакласнікамі, напрыклад, то бок гэтая памяць вельмі важная для тых, хто пакінуў свае дамы. Але гісторыі пра то, ну, можа быць, у мас-медыа раней былі рэпартажы, можа быць, з могілак, так, яны як бы ёсць. Але так дзяржава практычна гэта ніяк не паказвае. Гэта адна як бы памяць, другі як бы аспект памяці, гэта таксама згаданы таксама Дэвідам гэты Геннадзь Грушавы і праекты падтрымкі дзяцей Чарнобыля. Я таксама была дзіцём Чарнобыля. У 93-м годзе я паехала ў Нямецчыну. Гэта быў мой першы досвед нагул выезду за мяжу. Гэта была ўсходняя Нямецчына, то бок гэта было 4 гады толькі пасля падзення сцяны, і гэта быў вельмі таксама важны досвед. І вось яшчэ адзін аспект Чарнобыля, вось гэта чарнобыльскія дзеці і што было з імі, што з імі цяпер адбываецца. Гэта таксама, мне падаецца, яны як бы захоўваюць гэту памяць, але наколькі гэта ёсць часткай можа быць, вывучэння або масавай культуры, я не ўпэўненая таксама. Дзяржава замоўчваць. Дзякуй вялікі. Я хацеў нагадаць всім тым, хто нас глядзіць і слухае, што у нас тут больш 50 чалавек. І дзякуй вам вялікі за вашу ўвагу. І яшчэ вы можаце, пакуль не позна, задаваць свае пытанні ў чат. І мы таксама паспрабуем на іх адказаць. Вось хацеў гэта нагадаць. Зараз я хацеў бы вярнуцца на хвіліну да таго, што гаворыла Юля пра гэтыя гуманітарныя праграмы і пра Геннадзя Грушавога, аб якім упамянуў Дэвід Марплс.
Як ты лічыш, гэтыя праграмы, яны мянялі радыкальна тое, як дзеці бачылі сабе, ці не? Наколькі, што адбывалася з дзецьмі, якія апынуліся за межамі Беларусі, потым вярталіся? Гэта было хутка ці не, і наколькі гэты такі досвед сапраўды глыбокі? Безумоўна, гэта моцна, я думаю, што мяняла дзяцей, асабліва вясковых дзяцей. Гэта быў 93-й год, гэта былі гады не асаблівай, скажем так, раскошы, мякка кажучы, і мы нават у ўсходняй Нямецчыне, калі мы апыналіся, гэта проста пераварочвала всю нашу свядомасць. Мне было 11. Вось, гэта была музыка зусім іншая, гэта было адзенне, гэта была мова, безумоўна, таксама. Хаця вельмі цікава, што ў маёй сям'і, таму што гэта была ўсходняя Нямецчына, старэйшая дачка вывучала рускую мову і магла са мною крыху размаўляць па-руску. Але мы таксама размаўлялі па-ангельску, напрыклад. То бок гэта было для мяне першы досвед ужывання замежнай мовы па прызначэнню, скажем так, а не ў класе, вясковым прычым. Вось. Ну, безумоўна, многія людзі ў 90-е былі апантаныя рэчамі. Вось мы гэтыя рэчы маглі бачыць, маглі чуць, але гэта была таксама, канешне, культура. Гэта былі музеі, безумоўна, залежала ад кожнай сям'і, але нас таксама вадзілі ў музеі, музыка і гэтак далей. То бок, безумоўна, я думаю, што гэты досвед прычыніўся таксама да таго, кім я ёсць цяпер. То бок, што мне хацелася з'ехаць з маёй вёскі, мне хацелася зусім іншага жыцця, і гэта было, безумоўна, я не імкнулася за мяжу, праз тое, што я была ў Нямецчыне, але наогул мне хацелася зусім іншага ўзроўню культурнага, скажам, жыцця і свядомасці. Я думаю, што гэты досвед быў важны для многіх чарнобыльскіх дзяцей. Дзякуй вялікі. У меня пытанне зараз, мабыць, і да Дэвіда, і да Юлі. І спачатку спрашу Дэвіда. Зараз мы бачым гэтыя трагічныя падзеі, гэта вайна і напад Расіі на Ўкраіну. Гэта агрэсія, якая пачалася фармальна ў 22-м годзе, але ж была і да гэтага падзеі Крыма, і рэакцыі на Еврамайдан мы памятаем. Дэвід, як вы лічыце, наколькі гэтая вайна змяніла сёння ўспрыманне гэтай гісторыі Чарнобыля, асабліва на фоне той пагрозы, якая зараз існуе вакол атамных станцый Украіны, калі ласка? Yeah, I mean, this is the longest war. Так, гэта пасля Другой сусветнай вайны, гэта даўжэйшая вайна, якая трывае больш, чым Вялікая Адчынная вайна. Я не думаю, што яны на пачатку меркавалі, планавалі, што гэта так будзе. Але ўсё гэта абумоўлена супрацівам Украіны і таму, што расійскае кіраўніцтва недаацаніла, як людзі, украінцы будуць супрацьстаяць ім. Але расейцы акупавалі Чарнобыльскі рэгіён, Чарнобыльскі зону, але тое, што Беларусь была уцягнутая у, так бы мовіць, другасна, але Беларусь стала месцам знаходжання расійскай арміі і расійскай зброі. І больш за тое, што была парушана Канстытуцыя 94-го года, што зараз на Беларусі знаходіцца, хутчэй за ўсё, тактычная ядзерная зброя. То бок Беларусь, нават калі яна з'яўляецца ядзернай дзяржавай, нават калі яна не можа сама запускаць іх, але тым не менш, гэта абуральна з любога гледзяшча. Але
з гледзяшча таго народу, які падпаў пад велізарнае наступства аварыйнай ЧАЭС, то бок бальшыня, больш за 70% выкідаў упалі на тэрыторыю Беларусі. І гэта пытанне, як Беларусь можа выцягнуць сябе з гэтай расійскага вайсковага панавання, военнапанавання, якое вельмі разбуральнае і не мае нічога пазітыўнага. І незалежна ад таго, як закончыцца вайна Расіі супраць Украіны, але нічога пазітыўнага з гэта не будзе. Гэта вайна руйнуе тысячы людскіх жыццяў. І гэта, па сутнасці, увогуле робіць усё, каб больш не існавала Украіна. І калі не будзе існаваць Украіна, ці можа існаваць незалежная Беларусь увогуле. Але я маю больш пазітыўнае бачанне, чым большасць людзей. Я лічу, што расійская акупацыя, расійскае ўварванне праваліцца. Шмат што залежыць не ад маёй краіны, але гэта шмат што залежыць ад згуртаванасці еўрапейскага звязу, кагерэнтнасці. Гэта каб яны разам з Канадай, Злучаным Каралевствам і Японіяй дапамагалі еўразвязу у сітуацыі адсутнасці Злучаных Штатаў. Яны спыніліся падтрымліваць свабоду, дэмакратыю на тэрыторыі Еўропы. Беларусь павінна гэта бачыць. Чаму вызваляюць палітвязняў як вынік кантактаў ЗША з Лукашенко? Гэта не мяняе агульную краіну, што ЗША зараз гэта, можна сказаць, дзяржава-бандыт, якая парушае правы. І гэта так будзе міжнароднае права, і гэта будзе так да таго моманту, пакуль Трамп будзе на чале ЗША. І гэта будзе закранаць відавочна Беларусь. Да вас такое пытанне, і со спасылкай на тое, што зараз сказаў Дэвід. Зараз у Беларусі няма адкрытых пратэстаў. Экалагічны рух амаль немагчымы. Шмат прадстаўнікоў экалагічных арганізацый з'ехала з Беларусі. Тыя, хто аналізаваў стан, напрыклад, вакол новай атамнай станцыі. Ці здольна, як вы лічыце, дыаспара неяк рэагаваць на тое, што адбываецца ў сувязі з падзеямі, якія пасля 22 года мы ўсе бачым як сведкі? Што вы думаеце? Ці ёсць хоць нейкія магчымасці? Я думаю, што, безумоўна, мы можам гэта прыцягваць увагу да таго, што адбываецца, таксама інфармаваць. І ў гэтым плане я думаю, што зараз вось менавіта да 40-й гадавіны адбываюцца розныя імпрэзы. Я бачу, што ў розных краінах мастакі, не толькі даследчыкі, таксама эколагі, якія знаходзяцца, можа быць, у Варшаве ці Вільні, яны таксама арганізуюць пэўныя дыскусіі, круглыя сталы, прэзентацыі, дзе гавораць пра гэта. У Берліне, напрыклад, я ведаю, што адбываецца таксама мастацкая выстава, мастакі таксама на гэта рэагуюць. Вось я таксама буду ўдзельнічаць у мастацкай выставе, якую робяць мастакі, мастачкі, якія нарадзіліся ўжо пасля чарнобыльскай катастрофы. Такім чынам, гэта яшчэ адна нагода загаварыць пра гэта, і таксама, безумоўна, выказаць таксама сваю салідарнасць з Украінай, свой пратэст таксама, таму што удзел у Беларусі у гэтай агрэсіі. І я думаю, што, безумоўна, штосьці дыяспара можа зрабіць і штосьці робіць. Але наколькі мы можам насамрэч паўплываць на палітыку, гэта ўжо іншае пытанне. На вялікіх палітыкаў, такіх, напрыклад, як Трамп, на якога, мне падаецца, мала хто можа паўплываць. У мяне такое пытанне да Дэвіда. Калі вот зараз 40 гадоў спусця пасля Чарнобыля і пасля таксама аварыі на Фукусіме, ці можам мы гаворыць, што існуе нейкая міжнародная салідарнасць вакол гуманітарных катастроф? Ці зразумелі Чарнобыль на транснацыянальным узроўні як нешта такое агульнае? Што вы лічыце?
I don't think we really have. Мені падається, що нема такого транснаціонального супрацовництва. Аварія у Японії була викликана цунамі, але технічна експертиза показує, що японці були директно підготовлені до наступства. И транснациональные рамки для реагування на ядерні аварії, по сутності, не існують, і вона мусить розпрацьовуватися. Але так само ще є такий факт, що держави, які були закрануті аварією на ЧАЕС, все більше і більше залежать від атомних електростанцій. Україна, наприклад, виробляє праз АЕС виробляє каля полови своєї електроенергії. Тобто, це більше, ніж було під час Чорнобиля. Як вже згадувалося, Білорусь побудувала АЕС, щоб зменшити залежність відносно Росії, а Росія поставляє саму станцію і так само усі компоненти, і так само технічне і фінансування, і технічну експертизу. Тобто, Білорусь ще більше інтегрується у російську орбіту. Я не бачу, каб у Європі сьогодні або у Північній Америці були такі антиядерні настрої, які були після 86 року. Навіть у моїй власній провінції, у Онтаріо, навіть ми тут плануємо побудувати нову АЕС. І це не має сенсу. Гэта разглядаецца зараз як надзейны сродак, і тое, і што яно будзе мець меншыя наступствы, чым і іншыя крыніцы энергіі. І відавочна сцвярджаецца, што не так часта адбываюцца аварыі. І вось чаму няма транснацыянальных адказаў? Мне здаецца, што трэба чакаць якогосьці іншай аварыі, вялікай аварыі на АЭС, але вось тады можна сабе уявіць. Усё яшчэ МАГАТЭ існуе, але яны, наприклад, США зараз цікавяться питаннями того, як повстають ядерна зброя в Ірані, ці ще щось, а не то, як розвивається ядерна енергетика в Білорусі і в Європі. Тому що мене ви ніяк нема вияви. Зараз, так? Добре. Бачите мене, так? Так, і чую. Дякую велике. Так. Питання до вас уже інше, да? Тому що не буду зв'язувати з тим, що казав Девід. У нас є ще з вами некалькі питань до нас у всіх ёсць ад наших слухачоў. У меня до вас такое питання. Вось за гэтыя гады, калі гаворыць пра змены ў памяці пра Чарнобыль, як бы вы сказали, што у вашым уласным у ваших думках уласных, што змянілася, калі гаворыць пра Чарнобыль? Ці нейкая такая дынаміка была, якая вас здзівіла, альбо, можа, просто гэта было такое нарастанне інфармацыі да таго, што ўжо было? Ну, безумоўна, я думаю, што падзеі 2020 года і тое, што мне давялося з'ехаць, гэта моцна змяніла, або часткова змяніла маё ўспрыманне чарнобыльскай катастрофы, таму што для мяне і для маёй сям'і гэта была найперш страта дому. І тут яно проста стала ў такі ланцужок розных страт, розных згубы дому, скажем так. І цяпер я гэты досвед асэнсоўваю ўжо праз прызму, скажем так, жыцця ў экзіле і таго, што, можа быць, я таксама не вярнуся, як мы не вярнуліся ў тыя дамы, можа быць, я таксама не вярнуся ў Беларусь, у тую кватэру, якая ў мяне ёсць, да таго жыцця, якое ў мяне было. Скажем так. Дякую вялікі. Моя калега, якая займаецца Чарнобылем, яна украінскі гісторык Вікторыя Науменка. Яна піша зараз праект пра вёску Вільча. Пасля Чарнобыля яе адселілі
але зараз на тое месца, куды адселілі гэтую вёску, прыйшла расійская армія, і гэтага месца зноў не існуе. Такім чынам, гэта такая даволі трагедыйная гісторыя таго, што адбываецца зараз, і як гэта памяць вяртаецца вельмі нечакана. У нас с вами некалькі пытанняў, я папрасіў бы вас таксама на іх адказваць. Я зараз прачытаю першае пытанне ад Віктара Шадурскага. Дзякуй вам за дыскусію. І у яго пытанне: што чакае чарнобыльскую зону адчужэння у сярэднетэрміновай і доўгатэрміновай перспектыве? Ну, у мяне пытанне, мабыць, і да Дэвіда, і да Юлі. Размова ідзе ўвогуле пра зоны катастроф, так? Што на гэтым месцы можа быць, да, калі гаворыць пра кароткую перспектыву і больш далёкую, калі ласка. Хто б хацеў высказацца? Well, maybe I would just say that Я it сказав би, was affected by different radionuclides and розныя радыёнукліды ўпалі на гэтую тэрыторыю, і тое, як працавалі эвакуацыя, улады звярталі ўвагу на цэзій 137, а іншыя радыёнукліды, як платоніум, перад распаду якога 24 тысячы гадоў, і гэты немагчыма ніколі пазбавіцца наступстваў гэта. З іншага боку, калі ідзе вайна у гэтай зоне, і гэта будзе паўплываць на тое, як далей, што станецца далей з гэтымі тэрыторыямі. Можа быць, магчыма, я б не рэкамендаваў бы, а было б магчыма зноў насяліць гэтую тэрыторыю, зыходзячы з таго, што бальшыня радыёнуклідаў ужо разбаліліся асноўныя. Напрыклад, тое, што у тым, што тычыцца, напрыклад, радыёнукліда, які выклікаў рак шчыталуднай жалезы ў дзяцей, ён ужо практычна не існуе. А я не думаю, што ўрад Украіны, напрыклад, будзе ставіць як прыярытэт, што рабіць з чарнобыльскай зонай. Апошні раз, калі я быў у Киеве, то гэта была проста турыстычная вандроўка, можна было з Киева паехаць на аўтобусе. То бок калі я тады быў, не можна было там доўга знаходзіцца, паколькі радыяцыя была высокая, зараз ніжэйшы ўзровень, і мне здаецца, што гэта турыстычная такая вандроўка, падарожжа, гэта даволі папулярная, і, магчыма, там будуць рабіцца якісьці фільмы жахаў і гэтак далей. Гэта становіцца часткай фальклору. І гэта спосаб, каб пазбегнуць, не глядзець на тое, што аварыя моцна паўплывала на людзей, і людзі жылі там і ніколі не вернуцца. Як вы, Юля, казалі, што некаторыя з вас не могуць вярнуцца ў Беларусь. Агульна кажучы, Припяць, горад, напрыклад, як не Славуціч, дзе жылі супрацоўнікі АЭС, там ніхто не жыве. Мне здаецца, што ў бальшыні цягам нашага жыцця гэта застанецца не заселенай тэрыторыяй. Насамрэч, гэта пытанне, напэўна, да эколагаў, гэта пытанне, можа быць, нават да палітыкаў. Але цікава, што Лукашенко ўжо даўно расказвае пра то, як нам трэба выкарыстоўваць гэтыя землі. Ён пачаў гаварыць гэта ўжо даўно, але дагэтуль, наколькі я разумею, яны не выкарыстоўваюцца. Значыць, нават з пункту гледжання Лукашэнкі гэтыя землі не годныя для таго, каб быць каб там займацца сельскай гаспадаркай. Напэўна, я пагаджуся, безумоўна, з Дэвідам, што цягам майго жыцця таксама гэта будуць незаселеныя рэгіёны, а што будзе праз гадоў 100, ніхто не ведае. Сур'ёзна, гэта такія пытанні проста не тых, хто можа на іх адказаць.
Паміж іншым, Дэвід пачаў вельмі цікавую тэму пра тое, як Чарнобыль ператвараецца ў такі park of amusement, да, то есть ператвараецца ў частку поп-культуры. І вось якраз ёсць пытанне ад Альгерда Бахарэвіча. Дзякуй за размову. Наколькі я ведаў, існуюць розныя кампутарныя гульні на тэму чарнобыльскай катастрофы, у якіх удзельнікі мусяць пайсці выпрабаванні і ацалець у змаганні з монстрамі радыяцыі. На вашу думку, ці ёсць такія гульні з спробай абясцэньвання і камерцыялізацыі чалавечай трагедыі, альбо яны, наадварот, дапамагаюць захоўваць памяць пра Чарнобыль? Хто што думае на гэта вельмі цікавае пытанне? Ну, я думаю... Окей, Дэвид, yeah? With you? Yeah, I mean, Так. it's a good question because Вельмі it's добрае really пытанне. impossible to say. I Там mean, there are немагчыма, video games of, што, German-Soviet war and battles of the напрыклад, war and things like that. Now відэагульні you've got one of- but also савецка-нямецкай вайны, зараз ёсць Чарнобыль. Гэта прыводзіць людзей да таго, што людзі нешта згадваюць пра Чарнобыль, але гэта аддаляе людзей у той жа час ад рэчаіснасці, адносна таго, што гэта сапраўды было на самой справе. Гэта такая канверсія да сённяшняга грамадства, падгонка да сённяшняга стану. Гэта немагчыма рабіць. Калі я ездзіў у Чарнобыль, гэта была дарога з Кіева. І шмат па дарозе было кароваў на дарозе, сяляне выкарыстоўвалі зямлю і гэтак далей. Гэта не так далёка было. Гэта 30 кіламетраў ад таго, то бок 2 гадзіны патрэбна было. Адна дарога, то бок і штосьці таксама. Не было тады ў тыя часы мабільных тэлефонаў, сацыяльных сетак. Гэта было даволі прымітыўныя грамадствы. І з гэтага гледзіш, у відэагульнях вы гэта не пабачыце, што было тады, як выглядалі грамадствы ў тыя часы 86-х. Альбо серыял пра Чарнобыль, тыя 6 эпізодаў, якія я пабачыў, яны даволі добрыя. Яны больш даюць уяўленне пра то, як выглядалі грамадствы ў той час. Але немагчыма залезці ў мазгі людзей і запытацца ў іх, што з вамі адбылося, што можна да вас быць. Паколькі быў разрыв велізарны паміж тым, чым жыло грамадства, і дыскурсам савецкіх уладаў. У выпадку Украіны 70 чыноўнікаў, партыйных чыноўнікаў проста з Чарнобыля выехалі, уцяклі проста і ўсё. І, напрыклад, тады накіроўвалі даследчыкаў, Рыжкоў, Легачоў, прыязджалі за той жа Веліхаў. Толькі калі яны прыехалі, тады маглі прымацца якісь рашэнні з цэнтра. Мне не падабаюцца відэагеймы, ніхто гэта не спыніць, відэагульні, але гэта тое, што аддаляе ад таго, што насамрэч адбылося ў тыя часы. Я пагажуся, я думаю, што гэтыя відэагульні хутчэй дапамагаюць забыць. То бок гэта такая спроба забыць, а не запомніць. Калі ад Чарнобыля застаецца, можа быць, толькі слова, толькі нейкая страшылка, толькі вось гэты вобраз апакаліпсіса, а не тое, што насамрэч адбывалася. То бок, напэўна, калі мы вяртаемся да таго, што я казала пра гэтыя траўмы, якія мы не прагаворваем, то, напэўна, гэтыя траўмы яшчэ жывыя. Таму што для таго, каб штосьці сказаць, яно мусіць пачаць неяк зажываць. І тады мы можам пра гэта гаварыць. То бок, значыць, Чарнобыль уже зажыў, скажам так, для сусветнай свядомасці. Гэта ўжо тое, што мы можам забыць. То бок, так адбываецца таксама забыванне. Праз гэтыя кампутарныя гульні. Калі ад Чарнобыля застаецца толькі слова, страшылка, можа быць, некалькі вобразаў, і все астатняе ўжо дадумваецца. Дзякуй вялікі. Ёсць яшчэ каментары ад гісторыка Владзіміра Валодзіна.
які хацеў бы дадаць заўвагу да пытання Віктара Шадурскага. Ён піша, што, на жаль, ва ўжытак вяртаюць сельскагаспадарчыя землі, якія раней не выкарыстоўваліся, хаця людзей туды і не вяртаюць. Проста гэтае вяртанне не рэкламуюць шырока ў СМІ, але інфармацыя публічна даступная. Ну, гісторык Владзімір Валодзін якраз быў аднім з арганізатараў канферэнцыі па 30-годдзю Чарнобыльскай аварыі, на якой шмат гэтых вострых пытанняў і паднімалася. Дзякуй вялікі за каментар. Яшчэ ёсць невялічкі вопрос ад Крысціны Савуцінай. Уже Дэвід пачаў адказваць. Were resettlements in Belarus forced, or one could better decide to go or to stay? Я не вельмі зразумеў, што маецца на ўвазе, куда менавіта принуждали переселять, или оно было принудительное, да, но як гэта працавала ў шырокім сэнсе, як гэты механізм працаваў? Мабыць, Юля, вы больш раскажаце. Ну, я могу сказаць так. Я думаю, што гэта было, безумоўна, абавязковае адсяленне, таму што людзі пасля вярталіся, а не заставаліся. Людзі не маглі заставацца. Некаторыя вёскі проста закапваліся практычна адразу, напрыклад. І, безумоўна, туды ўжо нельга было вярнуцца, калі проста іх накрывалі зямлёй. Маю сям'ю паслалі не туды, куды мае бацькі паехалі. То бок, у прынцыпе, тэарэтычна можна было выбраць, або змяніць проста. Не выбраць, а проста змяніць, куды ты хочаш паехаць. Прынамсі, практычна гэта можна было рэалізаваць. Так. Але вось Дэвід назваў слова «самасёлы». Так, гэта былі тыя, хто вярталіся і жылі самі ўжо фактычна незаконна в нейкай ступені. У мяне апошнія пытанні да Давіда і Юлі. Давід, калі ласка, пытанне. Вы апынуліся ў Чарнобылі, вы гаворылі, і вашы першыя ўражанні былі вельмі моцнымі, як я зразумеў. Што з гэтых ўражанняў, ці адчувалі вы ў той час некую будучыню, калі вы назіралі за ўсім тым, што адбывалася? Ці вы думалі, што з гэтым всім будзе далей? Вось такое мне пытанне да Дэвіда, а да Юлі таксама пытанне, што трэба зрабіць, каб все ж таки памяць гэта захоўвалася? Ці можна гэта ўвогуле сродкамі літаратуры, альбо тут патрэбна большая, вялікая палітыка? Дзякуй. Давід, калі ласка. Yes, and sorry about my dog barking. It's unexpected. Прабачце, што гаўкае. Нечакана мой сабака, так атрымалася, што ён зайшоў. Гэта была такая жывая памяць. Калі я глядзеў на АЭС, я сустрэўся з дырэктарам Міхаілам Уманцом, і я таксама наведваў і размаўляў з рознымі антыядзернымі групамі. Гэта было пэўным чынам сумна, і можна было пабачыць наступствы і тую шкоду, якая была. Я не быў у 4-м рэактары, але я быў у 2-м рэактары. Але стаўленне было такое бяспечнае. Людзі былі вельмі такія, не задумваліся. Людзі сядзелі, палілі цыгареты недалека ад АЭС. То бок немагчыма было прыняць мне, што людзі маглі сябе так povedаць. Да мяне вельмі добра ставіліся, але было падазрэнне. Але людзі памяталі тады, што я пісаў для Радыё Свабода. І адзін чалавек, які быў з МЗС Украіны, ён цытаваў рэчы, якія пісаў маю першай кніжцы пра АЭС. То бок замежнікаў успрымалі з пэўным падазрэннем. Але што было там,
і то особа, якое мяне суправаджала, і потым мы сталі добрымі сябрамі, ён пазней наведаў па маім запрашэнні Канаду. І ён мне казаў, што сказаў, што паводле яго 10 тысяч чалавек памёрлі, якія займаліся ачысткай, ліквідацыяй наступстваў, чарнобыльцы, ліквідатары. І гэта адрозніваецца ад таго, што было офіцыйных справаздачах і так далей. І гэта момант таксама не паўплываў тады на маю повесць Беларусі, пазней адбылося. І для мяне самая блізкая рэч адносна Беларусі і асабіста, што ў мяне вельмі шмат сяброў Беларусі і па-за межамі Беларусі, і гэта беларусы, то бок гэта паўплывала на мяне таксама. Дзякуючы гэтаму я шмат з кім пазнаёміўся. Ці можна нешта зрабіць сродкамі культуры, ці мы чакаем толькі палітычных зменаў? Ці ёсць аптымізм нейкі? Оптимизм? В Чорнобилі? Ну, я маю на увазі, што можна рабіць з Захавання памяці, так, пра Чорнобыль. спадчыны. Так, мне падаецца, тут нагул пытання, пра што цяпер пішуцца кнігі, чаму, чаго хоча таксама аўдыторыя. Мне падаецца, беларуская аўдыторыя наогул вельмі моцна стамілася ад траўматычнага досведу апошніх гадоў. Гэта і 20-й год, пасля 20-й год, гэта і вайна ва ўкраіне, гэта і экзыль, і гэтак далей, і што людзі, магчыма, наогул не хочуць чытаць нічога сумнага, страшнага. Людзі хочуць чытаць штосьці вясёлае, таму, напрыклад, мы цяпер назіраем беларускую літаратуру фэнтэзі, нейкі больш лёгкі жанр. Мне падаецца, што мусіць быць нейкі запыт з боку грамадства, запыт з боку выдавецтва, запыт з боку мас-медыя, якія могуць як бы звяртацца да пісьменнікаў з нейкай просьбай таму, што напісаць. Да прыкладу, выдавецтва Флямбаум зараз збірае тэксты, прысвечаныя тэме Чарнобыля для таго, каб выдаць кнігу, збірае эсеістыку, прысвечаную Чарнобылю, якую людзі цяпер пішуць. Таму, калі яны збяруць, а я ўпэўнена, яны збяруць гэтую кнігу, то кніга і будзе. А так, як бы, каб хтосьці сеў напісаў. Я, напрыклад, неяк марыла напісаць дзіцячую кнігу пра Чарнобыль, пра, можа быць, нейкі досвед, але так і не атрымалася, і ніхто больш не напісаў. Вось. Дзякую. Я яшчэ хацеў бы зачытаць невялікі каментар, які прыйшоў ад ананімнага ўдзельніка. Наколькі ведаю, перасялялі цэлымі вёскамі з захаваннем назваў. Там давалі жытло. Калі не хочаш ехаць туды, то шукай жытло сам. Так у маім раёне з'явіліся новыя вёскі ў чыстым полі. Як казала Юля, гэта часам прыводзіла да пэўнага росквіту мясцовасці, куды перасялілі пацярпелых людзей, бо гэта новыя рабочыя рукі, прыток дзяцей у школы і гэтак далей. Ну, дзякую за гэты дадатак пра механізм такі спецыфічны, сацыяльны таго, як гэта ўсё адбывалася. І я, перш за ўсё, хацеў бы падзякаваць Юлію Тимофееву і Дэвіда Марплза за ўдзел у нашай дыскусіі. І сапраўды мы пачулі некалькі вельмі шмат важных тэзісаў пра тое, што здарылася з гэтай чарнобыльскай тэмай у беларускай літаратуры, у даследчым поле, і як гэта паўплывала на гісторыю не толькі Беларусі, але іншых краінаў. Дзякуй вялікі вам за гэтую дыскусію і за гэты досвед. Дзякуй. Thank you. Thank you very much, Alexei. It's good to see you again. Yeah, thank you.